Ісус, ойдзе зараніца, Цябе мора і зямліца, Цябе хваліць усё жывое, пяе кожны сваім строем. Цябе хваліць усё жывое, пяе кожны сваім строем. Перад людам Божым адкрыў Пан вусны ягоныя і напоўніў яго духам мудрасці і розуму, і апрануў яго ў вопратку хвалы. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі і з духам тваім. Сёння ў літургіі адзначаем успамін святога Атаназія, біскупа і доктара Касцёла. Святы Атаназій нарадзіўся ў 295 годзе ў Александрыі ў Егіпце. Быў на Нікейскім саборы разам з біскупам гэтага горада і стаў яго наступнікам. Нястомна змагаўся супраць арыянства, з-за чаго некалькі разоў яго адпраўлялі на выгнанне. Напісаў выдатныя творы ў абарону веры і для яе паглыблення. Памёр у 373 годзе ў Александрыі. Гэтая святая імша будзе ахвяравана Пану Богу ў інтэнцыі памерлай Браніславы Карпук, чарговая святая імша грыгарыянская. Каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Пана Бога за нашыя грахі і слабасці. Будзем ужываць першую форму акту пакаяння, будзем маліцца на мове Касцёла. Fratres, agnoscamus peccata nostra, ut apti simul ad sacra mysteria celebranda. Confiteor Deo omnipotenti, et vobis, fratres, quia peccavi nimis cogitatione, verbe, opere et omissione. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, omnes angelos et sanctos, et vos, fratres, orare pro me, ad Dominum Deum nostrum. Misereatur nostri omnipotens Deus, et dimittis peccatis nostris perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты даў свайму Касцёлу біскупа Атаназія, каб ён адважна абараняў веру ў боства Твайго Сына. Учыні, каб мы, дзякуючы яго навуцы і заступніцтву, глыбей Цябе пазнавалі і мацней любілі. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У тыя дні Касцёл па ўсёй Юдэі, Галілеі і Самарыі меў спакой, развіваўся і жыў у боязі перад Панам і напаўняўся суцяшэннем Святога Духа. Калі Пётр абыходзіў усіх, прыйшоў таксама да святых, якія жылі ў Ліддзе. Там ён знайшоў аднаго чалавека па імені Эней, які ўжо 8 гадоў ляжаў у ложку спаралізаваны. Пётр сказаў яму: «Эней, Езус Хрыстус аздараўляе цябе, устань і засцялі свой ложак». І той адразу ўстаў. І бачылі яго ўсе, хто жыў у Ліддзе і Сароне, і навярнуліся да Пана. У Яфе была адна мучаніца па імені Табіта, што азначае «сарна». Яна рабіла шмат добрых учынкаў і раздавала міласці. У тыя дні яна захварэла і памерла. Яе абмылі і паклалі ў святліцы. Лідда была недалёка ад Яфы, і калі вучні даведаліся, што Пётр там, паслалі да яго двух чалавек з просьбаю: «Прыйдзі неадкладна да нас». Пётр устаў і пайшоў з імі. А калі ён прыбыў, увялі яго ў святліцу. Усе ўдовы абступілі яго з плачам і паказвалі яму тунікі і вопраткі, якія рабіла Сарна, жывучы з імі. Пётр, адправіўшы ўсіх са святліцы, стаў на калені і памаліўся. Затым звярнуўся да цела і сказаў: «Табіта, устань». Яна адкрыла свае вочы і, убачыўшы Пятра, села. Ён падаў ёй руку і падняў яе, паклікаў святых і ўдоваў, і яны ўбачылі яе жывую. Пра гэта стала вядома ва ўсёй Яфе, і многія паверылі ў Пана. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Чым аддзячу я Пану за ўсе Яго дабрадзействы? Чым аддзячу я Пану за ўсе Яго дабрадзействы? Чым аддзячу я Пану за ўсе дабрадзействы для мяне? Келіх збаўлення ўзніму і буду заклікаць імя Пана. Чым аддзячу я Пану за ўсе Яго дабрадзействы? Выканую абяцанне свае, дадзеныя Пану, перад усім народам Яго, каштоўнае ў вачах Пана смерць Яго святых. Чым аддзячу я Пану за ўсе Яго дабрадзействы? Я слуга Твой, сын слугі Тваёй, Ты разарваў мае кайданы. Я прынясу Табе ахвяру хвалы і буду заклікаць імя Пана. Чым аддзячу я Пану за ўсе Яго дабрадзействы? Алілуя, Алілуя. Слова Тваё, Пане, ёсць духам і жыццём. Ты маеш слова жыцця вечнага. Алілуя, Алілуя. Усемагутны Божа, ачысці мае вусны, сэрца, каб я мог годна абвяшчаць Тваё святое Евангелле, Айца, Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі і з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час многія з вучняў Езуса казалі: «Цяжкая гэтая мова. Хто можа яе слухаць?» Але Езус, ведаючы, што вучні ягоныя наракаюць на гэта, сказаў ім: «Ці гэта спакушае вас? А калі ўбачыце Сына Чалавечага, які будзе ўзыходзіць туды, дзе быў раней, дух ажыўляе. Цела ж ні на што не прыдатнае. Словы, якія я кажу вам, ёсць духам і жыццём. Аднак ёсць між вас тыя, хто не верыць. Бо Езус ад пачатку ведаў, хто не верыць і хто яго выдасць. І сказаў: «Для таго я сказаў вам, што ніхто не можа прыйсці да мяне, калі гэта не будзе дадзена яму Айцом». З гэтага часу многія вучні ягоныя адышлі ад яго і ўжо не хадзілі з ім. Тады Езус сказаў 12: «Ці вы таксама хочаце адысці?» Адказаў яму Сымон Пётр: «Пане, да каго мы пойдзем? Ты маеш слова жыцця вечнага. А мы паверылі і спазналі, што Ты ёсць Святы Бога». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Няхай словы Святога Евангелля знімуць грахі нашы. Пане, да каго мы пойдзем? Ты маеш слова жыцця вечнага. А мы паверылі і спазналі, што Ты ёсць Святы Бога. Гэтыя словы апостала Пятра вельмі добра сведчаць аб тым, як таксама развіваецца вера ў яго сэрцы, у яго душы. Да каго мы пойдзем? Гэта пытанне, гэта разважанне. І таксама ў духоўным жыцці гэтае разважанне вельмі патрэбна. Нам трэба пытацца штодзённа, пытацца сябе, у каго і ў што я веру, каму давяраю сваё жыццё. Ці памятаю аб тым, што гэта Ён мае слова жыцця вечнае, Ён Хрыстос, Ён Збаўца, што гэта да Яго я павінен гарнуцца у першую чаргу. Калі знайду час для Бога, знайду час на ўсё іншае. Бо Яго слова ёсць духам і жыццём, і Ён мае слова жыцця вечнага. Ён наш Збаўца. Ён нястомна чакае на кожнага з нас. Праз заступніцтва святога апекуна сённяшняга дня, святога Атанасія, узнясём да Пана нашыя пакорныя просьбы і малітвы. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб яны жылі з верай у тое, што Езус ёсць Сынам Божым. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за біскупаў і прэзбітараў, каб яны выкрывалі ілжывыя тэорыі, якія не прызнаюць боскасці Езуса Хрыста. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за хворых і церпячых, каб яны злучалі свае цярпенні з мукаю Хрыста і праз гэта прычыніліся да збаўлення свету. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх, хто адышоў да вечнасці, асаблівым чынам молімся за святой памяці памерлую Браніславу, каб яны атрымалі Божае прабачэнне і напоўніліся вечнай радасцю. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб усё сваё жыццё мы даверылі Божаму провіду. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Усемагутны вечны Божа, прымі нашыя просьбы і ўчыні, каб мы, умацаваныя заступніцтвам святога Атанасія, словам і жыццём сведчылі пра Езуса Хрыста, Твайго адзінароднага Сына, які з Табою жыве і валадарыць праз усе вякі вечныя. Амэн. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Праз таямніцу гэтай вады і віна дай нам, Божа, удзел у бостве Хрыста, які прыняў нашу чалавечую натуру. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы і працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табою, у духу пакоры і са скрухаю ў сэрцы нашай ахвяры, якую сёння Табе складаем, няхай будзе Табе даспадобы. Змый з мяне, Пане, віну маю і зло майго ачысці мяне. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу ў імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Міласэрны Божа, узглянь на дары, якія мы Табе прыносім у дзень успаміну святога Атаназія. Дапамажы нам адважна вызнаваць сапраўдную веру, каб мы сведчылі аб Тваёй праўдзе і так заслужылі вечную ўзнагароду праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі і з духам тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану, Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста, нашага Пана. Мы з радасцю даём пашану святому Атаназію, якога Ты даў нам як адданага пастыра для Твайго народа. Прыкладам яго пабожнага жыцця Ты нас узмацняеш, яго словамі нас павучаеш, а праз яго заступніцтва атуляеш нас Тваёй апекай. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Міласцівы Ойча, пакорна просім і молім Цябе праз Езуса Хрыста, Сына Твайго, Пана нашага, каб прыняў і благаславіў гэтыя дары, гэтыя прынашэнні, гэтую святую і беззаганную ахвяру. Складаем яе Табе, найперш за Твой святы каталіцкі Касцёл, будзь ласкавы адорваць спакою, ахоўваць, яднаць і кіраваць ім ва ўсім свеце. Разам са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсімі, хто верна захоўвае і вызнае каталіцкую і апостальскую веру. Памятай, Пане, пра слугаў Тваіх і пра ўсіх тут прысутных, веру і адданасць якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць за сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне. Узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім Касцёлам найперш з пашанай успамінаем благаслаўлёную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Хрыста, а таксама святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны, святых апосталаў і мучанікаў Тваіх, Пятра і Паўла, Андрэя і ўсіх святых Тваіх. Праз іх заслугі малітвы няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Просім, Пане, ласкава прымі, просім, гэтую ахвяру ад нас, Тваіх слугаў, і ад усёй сям'і Тваёй. Захавай дні нашы ў Тваім спакоі, збаў нас ад вечнага скушэння і далучы да Тваіх выбраных праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Просім Цябе, Божа, моцаю свайго благаслаўлення асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалаю і мілаю Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас целам і крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага Езуса Хрыста. Напярэдадні мукі Ён узяў хлеб у свае святыя і дастойныя рукі, падняў вочы да неба, да Цябе, Бога, свайго Айца Усемагутнага, і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Трэцяя форма акламацыі пасля кансэкрацыі. Вялікая таямніца веры. Збаўца свету, збаў нас, бо праз крыж і ўваскрасенне Ты нас вызваліў. Пане, мы слугі Твае і Твой люд святы, успамінаючы благаслаўлёную муку і ўваскрасенне, а таксама хвалебнае ўнебаўшэсце Езуса Хрыста, Сына Твайго, Пана нашага, складаем найсвяцейшай велічы Тваёй з Тваіх дароў і шчадротаў ахвяру чыстую, ахвяру святую, ахвяру беззаконную, хлеб святы жыцця вечнага і келіх вечнага збаўлення. Узглянь на яе міласціва і спагадна, і ласкава прымі яе, як прыняў дары праведнага слугі Твайго Авеля, ахвяру патрыярха нашага Абрахама і святую ды беззаганную ахвяру, якую прынёс Табе найвышэйшы святар Твой Мельхізэдек. Пакорна просім Цябе, усемагутны Божа, загадай свайму святому анёлу занесці гэтую ахвяру на Твой нябесны алтар, прад аблічча Тваёй боскай велічы, каб заўсёды ўсе мы, якія ўдзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае Цела і Кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благаслаўленне і ласку. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакоі. Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае ў Хрысце, прабываць у месцы суцяшэння, святла і супакою. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будзь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апосталамі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацвеем, Варнавам, Ігнацыем, Аляксандрам, Марцэлінам, Пятром, Феліцытай, Перпетуяй, Агатай, Луцыяй, Агнешкай, Цэцыліяй, Анастасіяй і ўсімі святымі Тваімі. Увядзі, просім, і нас у іх супольнасць, не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню. Праз Хрыста, нашага Пана, праз якога Ты, Божа, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў маліцца Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава спакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам», просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі і з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які Вось Баранак Божы. Вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Ніхто не можа пакласці іншага фундаменту, апрача закладзенага, якім ёсць Езус Хрыстус. Молімся. Усемагутны Божа, праз Найсвяцейшы Сакрамант няспынна ажыўляй і ўмацоўвай Твой Касцёл, які разам са святым Атаназіем упэўнена вызнае сапраўднае боства Твайго Сына, які жыве і валадарыць на вякі вечныя. Амэн. Святы Атаназій, апякун сённяшняга дня, вельмі добра таксама разумеў, наколькі трэба імкнуцца жыць блізка Госпада і Яго вызнаваць у сваім жыцці. Ён быў адданым пастырам першых хрысціян. Просім Яго заступніцтва, каб мы таксама трывалі ў веры, надзеі і любові. Яшчэ мы сёння памолімся літаніяй да Маці Божай Ларэтанскай, паколькі ў месяцы маі, траўні перажываем асаблівыя малітвы да Маці Божай, просячы яе заступніцтва. Заўтра перад намі нядзеля, Дзень Гасподні, чацвёртая нядзеля велікоднага перыяду. А 8 гадзіне святая імша будзе ахвяравана ў інтэнцыі памерлай Браніславы Карпук, святая імша грыгарыянская, а 16 гадзіне святая імша будзе ахвяравана Пану Богу за памерлых сям'і Катовіч. Таксама о 16 гадзіне будзе магчымасць трансмісіі онлайн. Кір'е элейсон, Хрысце элейсон, Кір'е элейсон. Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, змілуйся над намі. Святая Марыя, маліся за нас. Святая Маці Божая, маліся за нас. Святая Панна над паннамі, маліся за нас. Маці Хрыстовая, маліся за нас. Маці Касцёла, маліся за нас. Маці ласкі Божай, маліся за нас. Маці Прачыстая, маліся за нас. Маці Беззаганная, маліся за нас. Маці Нявінная, маліся за нас. Маці Наймілейшая, маліся за нас. Маці Найцудоўнейшая, маліся за нас. Маці Добрай Рады, маліся за нас. Маці Стварыцеля, маліся за нас. Маці Збавіцеля, маліся за нас. Панна Наймудрэйшая, маліся за нас. Панна Хвалы годная, маліся за нас. Панна Праслаўлёная, маліся за нас. Панна Магутная, маліся за нас. Панна Ласкавая, маліся за нас. Панна Верная, маліся за нас. Люстра справядлівасці, маліся за нас. Сталіца мудрасці, маліся за нас. Прычына нашай радасці, маліся за нас. Святыня духоўная, маліся за нас. Святыня хвалебная, маліся за нас. Святыня слаўная пабожнасці, маліся за нас. Ружа містычная, маліся за нас. Вежа Давідава, маліся за нас. Вежа з косці слановай, маліся за нас. Залаты доме, маліся за нас. Каўчэг запавету, маліся за нас. Брама нябесная, маліся за нас. Зорка ранішняя, маліся за нас. Аздараўленне хворых, маліся за нас. Прытулак грэшных, маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, маліся за нас. Успамога хрысціян, маліся за нас. Каралева анёлаў, маліся за нас. Каралева патрыярхаў, маліся за нас. Каралева прарокаў, маліся за нас. Каралева мучанікаў, маліся за нас. Каралева апосталаў, маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў, маліся за нас. Каралева паннаў, маліся за нас. Каралева ўсіх святых, маліся за нас. Каралева без граху першароднага зачатая, маліся за нас. Каралева ў неба ўзятая, маліся за нас. Каралева Ружанца Святога, маліся за нас. Каралева сем'яў, маліся за нас. Каралева спакою, маліся за нас. Каралева Беларусі, маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Маліся за нас, Святая Багародзіца, каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела. І праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Радуйся, неба, Валадарка, бо той, каму ты ёсць маці, з мёртвых паўстаў згодна слова, а ты малі за нас Бога. Алілуя. Цешся і радуйся ў небе, за нас маліся ў патрэбе, каб і мы ў небе спявалі, Бога і Цябе праслаўлялі. Алілуя, Алілуя. Прымем з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі і з духам тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Папросім заступніцтва святога Міхала Арханёла. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце.